Конечно, это барбарская методика. Не ведаю, з Савецкага Саюза, ці было такое нават у Савецкам Саюзе, просто выпхаць людзей без пашпартоў за мяжу, як не ведаю, як это назваць. Гэта ненармальна. Гэта такое насамрэч паўвызваленне. Конечно, з аднаго боку класна, да, мы як бы на свабодзе, з іншага боку, прабачце, я ўсё сваё жыццё амаль што пражыў у Беларусі. Я люблю гэтую краіну, у меня ёсць шмат чаго звязанага. Я беларус, і чаму мяне пазбаўляюць права жыць у маёй роднай краіне? Я спадзяюся, што вызваленні будуць працягваць, і я яшчэ раз заклікаю ўсіх людзей, ад каго гэта залежыць, рабіць для гэтага ўсё магчымае, бо яшчэ раз паўтаруся, свет не ведае яшчэ і не ўяўляе сабе нават у самай малой ступені таго, што адбываецца ў Беларусі. Адбываецца сапраўдны трэш, і катаванні, і здзекі ўсіх відаў у крымінальна-выканаўчай сістэме, у карнай сістэме. Сябры, асабліва, хто глядзіць з заходняй Еўропы, у вас такое было пры фашысцкіх рэжымах, там у Гішпаніі, у Венгрыі, у Германіі. Все тое, што у вас тады было, зараз адбываецца ў нас. Калі ласка, прыміце гэта да ўвагі, і не гледзячы на тое, што, магчыма, наша краіна зараз не ў сусветным прыярытэце ў навінах, все тыя, ад каго гэта залежыць, калі ласка, прыміце все магчымыя меры для таго, каб гэта спынілася. Не забывайцеся, паверце, гэта вельмі важна. Зараз у беларускіх калоніях, у зонах сотні людзей, якія толькі спадзяюцца на дапамогу цывілізаванага свету ад гэтага вар'яцтва і варварства.